Вітаю, сябры. З вами Белконтент, Віталь. Сёння мы пагаворым пра адну такую рэч, як забруджванне мышкі, калі ў вас жывуць розныя пухнатыя жывёлы дома, то ад гэтага бываюць не вельмі прыемныя наступствы. Вось моя мышка Завапін Z1 Pro, якая мне цалкам ужо хутка 2 гады будзе як задавальняе. І ў ёй быў адзін такі момант, што перастаў добра працаваць скрол, яго падклінівала, яго сціскала на бок. Ён быў гучнейшым, і з-за гэтага я ўжо думаў эту мышку мяняць, падумаў, зламаўся і ўсё, не вытрываў і ўсё такое. Але у маім выпадку, я так думаю, чаго ўжо буду губляць, разбяру, пагляджу, што і ў сярэдзіне. І я яе разабраў. Дарэчы, зараз ось таксама тая ж сітуацыя. Ён гучна рыпіць, гучней, чым звычайна, і адчуваецца такое напружанне. Карацей, калі я разабраў, першы раз пабачыў, што на скрол, на вось, на якой ён рухаецца, наматалася кашачая поўсць. Міка любіць, наша котка, пахадзіць, паляжаць тут каля клавіатуры легчы, і гэта само сабой усё па крышачку трапляе. І вось за паўгады бачу, што ізноў такое здарылася. Я зрабіў памылку. Тут былі ножычкі ў мышы такія вялікія, белыя, але я іх зняў без фену, таму яны скруціліся і гэтак як першы раз не прыклеіліся. Я дзеля гэтага іх зняў і зрабіў такія вось, не зрабіў, а пакінуў вінты адкрытымі, каб можна было разбіраць. У прынцыпе, давайте з вами гэтым і займемся, каб праверыць, што там у нас адбылося зноў. Бо я мяркую, што зноўку поўсць на гэтым вале. І акрамя таго, што мы знімем, мы яшчэ акуратненька змажам энкодар. Гэта ў мінулы раз дапамагло і вельмі цудоўна. Канешне, пакуль там распаўсюдзіцца наша змазка, пройдзе недзе некалькі дзён, мажліва, калі зусім стане такі аж перфект проста. Прыемны гук і тактыльнае адчуванне. Так, это мы открутили. Вось так гучыць скрол. Яшчэ ён горш стаў націскацца. Это таксама адна з акалічнасцей. Больш кароткі ход. Гэта зразумела ўжо чаму. Так. Я вось не памятаю, як я раздымаў тады. Треба было, конечно, лопатку какую-нибудь или нет. Так, вось, мы потрапили ў сярэдзіну. І тут мы маем што? Зазірняем. У нас тут, як бачаны, акумулятор і шлейф. Вось са шлейфам больш за ўсё пытанняў. Таму мы здымаем мышку. Так, у нас скрол уже пайшоў. І здымаем гэты шлейфік. Вось ён. Все, шлейф зняли. Крышку таксама зняли. Тут даволі адносна чыстенька, але вось ёсць таксама моманты з поўсцю. Таму, калі у вас ёсць кошка ці яшчэ хто, які-небудзь сабачка, не ведаю, конечно, як сабакі ці моцна яны збіраюць на сабе. Вось гэта ўсё лятучае, але ад коткі ў паветры гэта ўсё моцна лётае. Так,
Гэта мы паглядзелі. І глядзіце, што робіцца ў нас на самім колцы скрола. Поўсць. І вось тое, што робіць выкарыстанне мышкі праблематычным. Бачыце? Яно з аднаго боку націскае, і з-за гэтага ў нас атрымоўваецца, што колца тармозіць, колца не націскаецца, ну і зусім эфект не той. Ну і мы гэта проста і, ну, цяжка сказаць, простае, ну так, ведаеце, накруцілася, амаль скамянела. Так, один бок мы ачысцілі, і з гэтага боку, гляньце, і такая ўтварылася цэлая ўтулка з поўсці. Хаця б здавалася, на стале мяне звычайна чыста, нічога такога няма, але паверце, што гэта збіраецца. Можна яе нават, вы бачыце, на што-небудзь насунуць. Такая з воўны. Во. Таму не спяшайцеся мяняць мыш, калі у вас такое адбываецца. Просто возьмите и разбярыце. Калі вам ужо не шкада, калі не баіцеся, што нешта пойдзе не так, то можна вельмі лёгка і просто зрабіць. Тут я продзьмухаю. Таксама крыху пылу каля кнопкі. Ну і вось гэта наш энкодар. Іх можна тэарэтычна нават купляць новыя і перапайваць. Ну, мне, шчыра кажучы, гэта лянота гэтым займацца. Вось кнопачка. Вось кнопкі самой мышкі. Ну, збольшага пачысціў. І што мы з вами зробім? Бярем мы з вами, як звычайна, пэндзлік тоненькі. Нам вядомую змазку GPL 205G0, якой мы змазвалі свечы. Тут зусім немного яе патрэбна. Пінцэт я ўзяў на ўсялякі выпадак, калі мало што пойдзе не так. Ну і мы, в прынцыпе, вось з крышачкі яе возьмем. Тую частку скрола, якая вось гэта шырокая, змазваць не трэба, таму што яна націскае на кнопку. Гэту частку тэарэтычна можна змазаць, але таксама асобай патрэбы ніякай у гэтым я не бачу. І змазваем акуратненько сам энкодер. Нідзе больш ніякія месцы лезці не трэба. Вось гэтымі варсінкамі пэндзліка туды крышачку мы насоўваем. Зараз я прокручу яго. Jeszcze podrabić. Бачыце, не ведаю, ці добра вам бачна, калі мы яго круцім, вось ён чапляе за гэты бок, вось такая як стрычачка, ну іх тут некалькі. І ў гэтым месцы адбываецца якраз кантакт. Калі ён будзе змазаны ў гэтым месцы, у вас будзе скрол працаваць нашмат прыемней,
чым працаваў да гэта, бо я ўжо заўважыў, што змазка за гэты час, калі апошні раз змазаў, ужо крышачку стала менш. Не крышачку, а значна і стала меней. Адразу адчуваецца, як стала прыемней працаваць. Ужо не трашчыць так. Так, ну, в прынцыпе, ўсё. На гэтым мы скончваем. Ну і нам зараз засталося яе сабраць. Так, і тут таксама у нас пачынаюцца крышку прыгоды. Бо пальцы у мяне не зусім тонкія, каб патрапіць шлейфам у яго родную порт. Все, потрапіў. Ну і закрываем мыш. Тут збоку чапляецца мышка. Гэта вельмі добра, я вельмі задаволены, бо 2 гады, глядзіце, як змяніўся гук, які быў, які стаў. Клас, вельмі задаволены. Таму любую мышку можна разабраць. Не у кожнай мышцы, ну, не кожная яна з рамонтапрыдатных, але, ну, калі яна вам надакучыла і дрэнна працуе, што вы губляеце? Нічога. Ну, і гэта, паўтаруся, што мае сэнс рабіць, калі у вас ёсць хатнія жывёлы. У любым выпадку у вас на гэтым месцы будзе збірацца поўсць, тое, што лётае ў паветры. Ну, я вось так ужо раблю другую дыягностыку разам з вами. Чакаю ад вас у каментарах, што вы аб усім гэтым думаеце. Ці былі у вас такія праблемы? Пастаўце падабайку, падпішыцеся, раскажыце сябрам ці знаёмым. Ну, што можна паглядзець такія цікавыя рэчы на маім канале. Вот так, сам сябе папіяру. Все, мышка гатовая да выкарыстання. Скрол працуе просто бомбічна. Ну што ж, усё. Да новых сустрэч.